кнізе запісаў ганаровых гасцей, шастаковіч, Рхтар, кооган, у спісе выпускнікоў Хаокк, Канялюк, Крымер. Брэская музычная школа Noмар1 адзначыла вялікі юбілей. Ужо на працягу 75 гадоў установы выхоўвае не толькі здольных музыкантаў, а і годных людзей зычная школа нумар один святкую юбілею цёплая амаль сямейной атмасферы яны ёсць сям'я бацькі прыводзяць сюды сваіх дзяцей былыя навучэнцы вяртаюцца ў якасці педагогаў 80 процентаў педагагічнага состава былыя выпускнікі школы тэма святочнага канцрта дынастыі і сямейныя дуэты тут даўно нереддкасць улад аб гадах у составе ансамбля ударных інструментаў тамбурынуспаміна цеплынёй было очень интересно былі талантлівыя ребята было за кем мыці чему стреміса всегда были акту выше по уровню. Флейта мне по душе этот инструмент, мне очень нравится играть. Именно инструмент девочки, э, не такой уж и частый инструмент, немного людей на нем играет. В этой школе работают прекрасные, высокопрофессиональные педагоги. Этой школы руководили и сейчас руководят высокопрофессиональные, творчески одаренные и влюбленные в искусство, в музыку. воспытанне дзяцей э, дыррекара. Александр саланінка, які кіруе музычнай школай ўжо больш за два гадоў, сам дзеючы музыкант, артыст гарадскога сімфанічнага аркестра. Действующий музыкант, действующий футболист, действующий в любой сфере жизни человек, конечно, он лучше научит, чем тот, который может объяснить только словами. Поэтому, безусловно, живое общение с музыкой в данном случае со мной, оно помогает мне в педагогической деятельности. Для каждого характера, для каждого стану души иснуя своя музыка. А транс могут увести чаровные гуки, которые створяет человек при допомозе музычного инструмента. там. Музычная сям'я за 75 гадоў разраслася да неверагодных памераў, але як сапраўдныя дзеці сваіх бацькоў, выпускнікі вяртаюцца сюды, каб пабыць разам. Марыя вячорка, Васіль Палхоўскія абласныя навіны брест.